Фестываль беларускай культуры «Тутака» традыцыйна пройдзе на польскім Падляшшы ўсяго за 20 кіламетраў ад беларускай мяжы. Арганізатары пазіцыянуюць фэст як платформу для незалежнай культуры і грамадзянскай супольнасці. З 16 па 19 ліпеня цягам 4 дзён гасцей чакае шырокая праграма ад маштабных канцэртаў і кінапаказаў да публічных дыскусіяў, лекцыяў і выставаў. Музычны лайн-ап сёлета традыцыйна моцны і разнастайны. Сярод ужо заяўленых удзельнікаў гурты «Дзецюкі», «Разбітыя сэрца пацана», без назвы ды іншыя папулярныя беларускія выканаўцы. Акрамя выступаў на вялікай сцэне запланаваныя і камерныя сустрэчы, дзе прыхільнікі змогуць нефармальна пагутарыць з улюбёнымі музыкамі. Сёлета ўваход на фестываль будзе платны. Квіток для дарослага будзе каштаваць каля $40, для дзіцяці – каля 9. Для студэнтаў, мясцовых жыхароў і пенсіянераў прадугледжаныя зніжкі. Настасья Суханосік, кіраўніца праектаў фонду «Тутака» ўжо ў нашай студыі. Вітаем, добрый вечар, Настасья. Вітаем. Так, скажите, в прынцыпе, гаворым пра «Тутаку» за месяц да ягонага пачатку, наколькі разумею, падрыхтоўка ідзе поўнай хадою. Слухайте, падрыхтоўка, так па шчырасці, пачалася ўжо значна раней. Ад 1 траўня ўжо нашы валантэры амаль там жывуць і працуюць, таму што трэба разумець, што гэты фестываль ствараецца цалкам у пустой прасторы. Ну, проста уявіце сабе лес, паляну, і трэба зрабіць цэлую інфраструктуру. Таму валантэры ўжо там працуюць, рыхтуюцца да прыезду усіх наведвальнікаў. Таму мы ў самай такой актыўнай фазе. Сёлета фестываль мае быць платным. Як гэтыя змены паўплываюць на арганізацыю фестываля? Што палепшыцца, магчыма, у сувязі з квіткамі? Безумоўна. Слухайте, мы увялі квіткі, гэта не азначае, што нас не падтрымліваюць нашы донары, таму што штогод мы маем падтрымку ад нашых грантадаўцаў, але гэта мы палічылі ўсяго 1/3 бюджэту фестывалю, то бок іншыя грошы, каб фестываль рос, станавіўся мацнейшым, цікавейшым, трэба адкульсьці браць. І таму мы ў гэтым годзе пайшлі на такі крок і вырашылі праверыць, наколькі гэты фестываль патрэбны беларусам. І што маеце, які вынік, ці патрэбныя пакуль? Тое, што мы бачым, квіткі купляюцца, набываюцца, ёсць зацікаўленасць да фэста. Фэст адбудзецца пры любым раскладзе. То бок, канешне, мы заклікаем набываць цяпер квіткі, таму што чым бліжэй да фэста, роўна праз месяц, у першы дзень фестывалю цэны на квіткі будуць падымацца. Таму раім усім гэта зрабіць цяпер, загадзя набыць квіток, паглядзець праграму, тым больш, што мы ўжо даволі вялікую частку праграмы ўжо адкрылі на нашым фэсце, на нашым сайце tutakafest.org, ужо можна паглядзець, знайсці важную інфармацыю, як даехаць, дзе ночыць, што ўзяць з сабой, хто будзе выступаць, якія дыскусіі. Слухайце, усяго не пералічыць, таму просто раю зайсці на сайт tutakafest.org і паглядзець. А ёсць магчымасць беларусам унутры Беларусі таксама прыехаць на гэты фэст? Ці часам такое было, што можна было атрымаць нейкую візавую падтрымку? Ці вы таксама гэтым займаецеся? Не, мы гэтым не займаемся, таму што соцсеткі нас, як арганізатара фонда «Тутака», прызнаны ў Беларусі экстрэміскімі матэрыяламі, і дабы забяспечыць гэтую бяспеку для нашых наведвальнікаў, мы заўсёды папярэджваем, што фестываль вельмі моцна кранаецца палітыкі, культура, палітыка заўсёды ідуць дзесьці побач. Таму што і на фестываль прыедзе шмат палітычных дзеячаў, шмат артыстаў, якія нейкім чынам якіх не вельмі любяць у Беларусі, так назовем. Але мы заклікаем, безумоўна, прыязджаць на фэст Беларусі, трымацца мер бяспекі, каб, напрыклад, вас не пазналі. Ёсць у нас адмысловыя налепкі, каб людзі разумелі, што гэтых людзей нельга фатаграфаваць альбо здымаць на відэа. То бок, такія умоўныя мэты бяспекі, канешне, мы прытрымліваемся. Але кожны чалавек адказны сам за сябе. Ці будзе сёлета відэатрансляцыя канцэртаў, падзеяў для тых, хто ўсё ж такі не можа прыехаць? Штогод мы рабілі відэатрансляцыю. Мінулым годзе, дарэчы, былі праблемы. Часамі яна перарывалася з таго, што... Але гэта лес, гэта сетка. І не забываем, што ўсе беларусы любяць карыстацца тэлеграмам. Тэлеграм вельмі моцна пад'едае сетку. І ў гэтым годзе мы вырашылі, людзі плоцяць квіткі, каб зайсці на фестываль. І таму мы не будзем у гэтым годзе рабіць трансляцыю, таму раем на свае ўласныя вочы проста гэта ўбачыць, прыехаць, паслухаць, паўдзельнічаць у дыскусіях, майстар-класах,
Праграма настолькі шырокая і актыўная. І тут важна сказаць, што гэта ўсё ж такі сямейны фестываль, і ён не музычны. Гэта фестываль супольнасці, таму ж тут трэба прыязджаць, абавязкова трэба прыязджаць з дзецьмі, з сабакамі, са сваімі бабулямі, дзедулямі, таму што кожны знойдзе чым заняцца. Напрыклад, у гэтым годзе мы звяртаем на гэту ўвагу, мы адмыслова з дапамогай каманды «Свае», мы выйгралі такі праект «Будуй сваё», дзе з дапамогай тых людзей, які плацілі падаткі ў Польшы, гэтай 1,5%, мы набылі дзіцячую пляцоўку. Цяпер дзецям ездзе займацца, пагуляць у баскетбол, паграць у песочніцы, пакуль іх бацькі, не ведаю, сядзець на дыскусіі, слухаць вельмі важную размову. Як пытанні бяспекі будуць вырашацца падчас гэтага фестывалю? Ці будзе арганізавана нейкія службы і так далей? Безумоўна, штогод у нас працуе афіцыйная каманда «Аховы», і ў гэтым годзе зноў-такі яны да нас далучаюцца. Гэта асобная каманда, якая працуе прафесійна на мерапрыемствах. То бок гэта не валантэры, гэта людзі, якія зарабляюць гэтым грошы. То бок яны ведаюць, як мусіць праходзіць мерапрыемствы, што можна праносіць на масавую імпрэзу, а чаго нельга. Таму усе правілы мы прытрымліваемся, правілы заканадаўства Польшы абавязкова трэба да выканання. Ходзім мы доўга вакол усё ж такі фестывалю, але што раскрыйце самыя цікавосткі, што можна будзе пабачыць, у чым паўдзельнічаць, каго паслухаць. Так разумею, што 4 дні, так? Цэлых 4 дні, і для людзей рознага ўзросту праграма падрыхтаваная, таму што б вы параілі наведаць. Слухайце, ну я магу скласці свой нейкі там спіс, але гэта ён будзе такі ўмоўны, лепш зайсці на сайт, паглядзець і выбраць, што вы будзеце глядзець. Канешне, будзе дасяжная гэтая праграма бліжэй да фестывалю, каб яе можна было спампаваць і ўжо непасрэдна на фестывалі выбіраць, куды вы пойдзеце. Але Магчыма, зоркі нейкія. Безліч зорак. І я цяпер кажу не толькі пра музыкаў, таму што тут ёсць такая спрэчная тэма, усе лічаць наш фестываль музычным, але гэта зусім не так. Хтосьці нас параўноўвае з фестывалем Басовішча, але гэта не фестываль музыкі маладой Беларусі, гэта фестываль супольнасці беларускай. Гэта, як кажа кіраўнік нашага фонду Павел Станкевич, мы будуем Беларусь нашых мараў у гэтым маляўнічым лесе, на гэтых 2 гектарах зямлі. У гэтым годзе проста нас чакае яшчэ такая велізарная змена. Мы змяняем інфраструктуру фестываля. Тыя, хто да нас прыязджаюць штогод, фестываль ужо 6-й раз ладзіцца, яны ўжо прызвычаіліся, дзе знаходзіцца сцэна, дзе знаходзіцца кемпінг. У гэтым годзе, раскрыю невялікую таямніцу, будзе шмат зменаў. Таму трэба сачыць за абвесткамі. Канешне, гэта змены да лепшага. То бок мы паляпшаем, каб нашым наведвальнікам было значна лепш. Мы трошкі змяняем, дзе будзе стаяць музычная сцэна. Мы аддаем цалкам пад фестывальную прастору паляну Барык. Вось гэта асноўная наша паляна. У маляўнічым лесе пад дрэвамі можна паслухаць, ну, напрыклад, будзе лекцыя Анаіс Марын. Гэта былая спецдакладчыца ААН па правах бяспекі і правоў чалавека ў Беларусі. Вось, напрыклад, яна да нас прыязджае са сваёй лекцыяй. Я думаю, што гэта абавязкова трэба пасхадзіць. Абавязкова трэба, не ведаю, схадзіць на канцэрт РСП «Разбітае сэрца пацана». Абавязкова трэба схадзіць на запіс падкаста «Каласы пад сярпом шаі», які будзе прям тут і там адбывацца. Абавязкова трэба схадзіць на тыя праграмы, якія будзе прэзентаваць Белсат. Таксама вы далучаецеся ў гэтым годзе і да нас. Вы будзеце, наколькі памятаю, прэзентаваць праграму «Каса на камень» і праграму «Тут і там». То бок можна паглядзець яшчэ і пазнаёміцца з вядучымі. Так, для дзяцей асобныя ўвогуле праграмы, варштаты, майстар-класы, можна пагуляцца клёцкамі лего, размалёўкі зрабіць розныя. Дыскусіі. Да нас прыязджае, напрыклад, Светлана Тихановская, якая, дарэчы, у гэтым годзе, вось все нам кажуць, што фестываль Тутака фінансуецца офісам Тихановскай. Ну і ў гэтым годзе мы можам сказаць, так, фестываль фінансуецца офісам Тихановскай, таму што Светлана Георгіевна ў гэтым годзе самастойна набыла квіток на фестываль. Бярыце прыклад. А няма такога апасення, што зашмат палітыкі, а людзі ўжо як бы хочуць проста ад усяго ад гэтага абстрагавацца? І таму праграма настолькі разнастайная. Калі б проста нам не хопіць эфірнага часу, калі вы можаце ўсіх гасцей падвінуць, я вам распавяду ўсё, што... У нас засталося літаральна паўхвілінкі. Паўхвіліны. Гэта і тэатр, гэта і музыка, гэта і дыскусіі на палітыку, палітычныя тэмы. Божа, гэта такі абшар проста
які немагчыма цяпер пералічыць. Заходзьце на сайт, глядзіце, абірайце, куды вы будзеце хадзіць і набывайце цяпер квіток, таму што ён будзе 16 ліпеня падымацца кошт. Сапраўднае свята беларушчыны на Беласточчыне 16-19 ліпеня. Усіх, хто можа, запрашаем. Ну а ў нашай студыі была Анастасія Суханосік, кіраўніца праекту фонду Тутака. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам.